Змітрок Бядуля. Бондар. Частка першая. Стары Даніла славіўся на цэлую ваколіцу сваімі вырабамі, вёдрамі, начоўкамі, цабэркамі і лыжкамі, якія выходзілі з яго рук моцныя, гладкія і вельмі зграбныя. Ён іх прадаваў на ўсіх кірмашах. У яго іх ахвотна куплялі ўсюды, і ён жыў з жонкай, прыпяваючы. Дзяцей у іх не было. Гарэлкі ён не піў, так што залатыя рукі, як казалі аб ім суседзі, кармілі яго даволі шчодра. А залатыя рукі не настолькі цікавілі іх гаспадара Данілу тымі залатоўкамі і рублямі, што яны яму давалі, як здатнасцю і кемнасцю. Мэтай яго жыцця былі не заробкі, а праца сама па сабе, той любімы час працы, які дае праўдзівае шчасце майстру. Кожную пасудзіну паасобку ён рабіў натхнёна ад пачатку да канца. Майструючы, ён не думаў ні аб чым іншым, як аб сваёй рабоце. Забываў аб ядзе, аб сне. Нікому, апрача жонкі, не можна было глядзець, як ён майструе. Суседзі гэта ведалі і не заходзілі ў яго хату, каб не перашкаджаць. А калі хто, не ведаючы, заходзіў да яго ў час работы, дык стары Даніла пакідаў працу і з нецярплівасцю чакаў мінуты, калі той выйдзе. А калі хто доўга заседжваўся, дык гаспадар выходзіў з цярплівасці і прасіў не перашкаджаць і не дурыць галаву рознымі байкамі. Выходзіла так, што ён міжволі выганяў людзей з сваёй хаты. Людзі трохі злаваліся на яго за недалікатнасць, але прывыклі, і ніхто яго не чапаў. І Даніла так правёў усё жыццё, год за годам, адзін дзесятак за другім, аж да сівізны. Нельга сказаць, каб Даніла нудзіўся пры рабоце. Яго жыццё было поўна для яго цікавасці. Жонка Аўдоцця усім простым, добрым і падатлівым сэрцам наскрозь была пранята майстэрствам Данілы. Як адгалосак, як цень свайго мужа, яна жыла яго жыццём, радавалася яго радасцямі, гаравала яго горам. Падабалася ёй тое, што яму было даспадобы, і ганьбіла тое, што ён не любіў. Ён быў як бы сонцам, а яна планетай, якая кружылася вакол сонца. Даніла лічыў сваю жонку адзінай разумніцай на ўсю ваколіцу, бо яна яго добра разумела. А суседзей ён лічыў нічога не вартымі, неразумнымі. Ён глядзеў на іх, як на няўдалыя цабэркі з крывых, нязграбных клёпак, або як на шурпатыя драўляныя лыжкі, што рабіў яго канкурэнт-партач Макар. Аб розных справах сваёй працы ён раіўся толькі з жонкай. Яе ацэнка была для яго вельмі дорага. Іранічна глядзеў Бондар на суседзей. Ён глядзеў на іх звышку, нібы ведае вельмі важную, вялікую таемнасць, якую ім недаступна ведаць. Ён ведае, але цвёрда хавае гэты скарб, бо суседзі яшчэ не дараслі. Ён не радаваўся іхняму няведанню. Наадварот, усёй душою хоча, каб людзі зразумелі, але яны не здольны зразумець і будуць бязлітасна яго выкпіваць, калі б толькі ён аб гэтым пачаў гаварыць. І ён песціў у сваім сэрцы агромную радасць творчасці. Ён бы жадаў выказаць вяскоўцам
як трэба кемна вастрыць начынні інструменты, як трэба разумным вокам выбіраць дрэва на клёпкі, на дны, на начоўкі, як зграбна можна гэтыя пасудзіны рабіць. Ён бы ім апавядаў аб тым, як ён дадумаўся да розных паляпшэнняў у бондарскай рабоце, дзе ён выкрыў сваю форму, свой спосаб. Ён бы паведаміў аб тым, як захопліваюць чалавека нязмерная радасць і шчырае шчасце, калі ён бачыць, што рукі яго твораць адну пекнату. Шмат аб чым хацеў гаварыць людзям стары Бондар, але ён нёс пакуту маўчання з пакораю сэрцы. Гэта яго мучыла, але ён усё роўна не патрапіў бы выказаць словамі сваіх пачуццяў і сам толькі туманна разумеў прычыны сваіх імкненняў. Частка другая. Зімовая ноч. У вёсцы цёмна, усюды спяць. Толькі ў маленькай хатцы на канцы вёскі мігае агеньчык. Лучына дыміць і чадзіць. Непрывычнаму чалавеку было б кепска пры гэтым асвятленні, а прывычнаму лепей не трэба. І вось пры лучыне пільна і клапатліва тупаюць два чалавекі. Бондар Даніла і яго жонка Аўдоця. Даніла рыхтуецца да новай цікавай працы. Сама пані з двара заказала ў яго начоўкі, цабры, вёдры і некалькі лыжак. Трэба доўга рыхтавацца. Адразу, проста з моста, не прымешся за такую работу. Трэба адкінуць, як шалупіну, усе жыццёвыя будні, сон і яду, аб чым Аўдоця і не адважвалася яму напамінаць, бо ён мусіць увайсці ў свой незвычайны стос, забыцца аб усім вакольным і ў цішы начной, калі грукату-стукату няма, думаць і думаць, меркаваць і меркаваць, маляваць сабе ў галаве гэтыя пасудзіны, нібы ён іх ужо бачыць гатовенькія, абмазгоўваць, як прыняцца за работу, якія матэрыялы ўжыць, якімі інструментамі рабіць, каб выйшла як найлепш, як найпякней, як найскладаней, каб урэшце пані ўцяміла, што ён за чалавек, які таланны, убачыўшы багатыя Данілавы думкі у постацях драўляных пасудзін. Трэба так працаваць, каб рукі плеч не чуць, каб сэрца млела, каб пот цурком ліўся. Па блеску яго вачэй, па маршчынах на яго лбе Аўдоця пазнае, што пачалося. Яна ціха пазірае на мужа. Цяпер лішняга слова яму казаць нельга. Даніла выбірае гэблі, скоблі, разцы, нажы, далаты, сякеры і сякеркі, гладзіць і мацае іх рукамі, пільна да іх прыглядаецца, адкідае злосна адзін інструмент, зноў за яго бярэцца, сумняваецца, разважае, нюхае жалеза, прыцмоквае губамі, ківае галавой і нешта мармыча сабе пад нос. Аўдоця мяняе лучыну за лучынай, абшароўвае, абламвае вуголлі і ўсімі сіламі стараецца трымаць вечны агонь у адной меры. Яна сапе, уздыхае, кашляе, дым лезе ў вочы, ў горла, але яна маўчыць. Яна захоплена жаданнямі Данілы. Пры сваім нецікавым абавязку яна пазірае на мужа і дзівіцца на залатыя рукі. Цуд пачынаецца. Бондар вострыць інструменты. На першы погляд здаецца, што гэта рэч вельмі простая і звычайная, але так здаецца людзям, якія нічога цікавага ведаць не хочуць. Шліфоўка інструментаў
рэчы няпростыя і незвычайныя. Трэба ведаць, які брусок, ці цвёрды, ці мяккі, ці гладкі, ці крупчаты, падходзіць да кожнага начыння. Трэба ведаць, як трымаць брусок, колькі разоў і як плюнуць на яго. Трэба цяміць, як шараваць, ці наўскос, ці проста, ці памалу, ці хутка, ці моцна прыціскаць, ці памаленьку, каб было акурат у меру. Кожнае начынне мае свае капрызы, свае вымаганні, якія майстар павінен памятаць, як свае 5 пальцаў. Потым глянец. З глянцам пачынаецца новая, цікавая гісторыя. Крывавым потам плаціць бондар за гэтую гісторыю. Ён патрабуе, каб інструмент блішчэў і пераліваўся ў розныя колеры, як люстэрка, як празрыстая вада. І ён наводзіць глянец. Потым кладзе свае інструменты ў рад на варштат. Бярэцца ў бокі і дзівіцца на іх, як на любых дзяцей. Адыходзіць, глядзіць здалёк, расшырыць вочы, сажмурыць, зноў падыходзіць, хіліцца над інструментамі, нібы хоча іх цалаваць. Пачынае на іх дзьмухаць, хукаць. Блеск на сталі атуляецца слоем сівога туману. Потым туман патроху пачынае сыходзіць, напамінае колер перламутра і хутка знікае. І зноў інструменты блішчаць, як неба ў яркі дзень. Даніла задаволены. У яго рабоце ёсць вялікі вопыт. Вопыт набываецца доўгімі гадамі, рупнасцю, цярплівасцю, трываласцю і замілаваннем да сваёй працы. Не толькі Даніла, але і Аўдоцця гэта разумее вельмі добра. І яна не даецца дзіву, што муж возіцца некалькі гадзін са шліфоўкай інструментаў. А як жа іначай? Пры гэтым муха не павінна гудзець, мыш не павінна скрабці, ды наогул ніхто з жывых істот не мае права перашкаджаць майстру. Строгі закон Данілы добра ведае Аўдоцця. За ўсё жыццё яна вышкалілася. Ёй здаецца, што нават вецер цішэй у той час, як Даніла майструе. Дрэвы на гародзе не шумяць і птушкі не пяюць. Аўдоцця не дзівіцца, іначай быць не можа. У мужа вялікая сіла. Частка 3. Пакончана з інструментамі. Навостраны, як брытвы, адпаліраваны, як люстэркі. Бондар падбірае матэрыял. Калодкі, палены і дошкі, што ў вялікім запасе ляжыць у яго хаце. З ім побач клапоціцца і Аўдоцця. А чым далей, тым работа вымагае больш кемлівасці, больш адказнасці, становіцца цяжэй і мудрэй, і разам з гэтым усё прыямней. Аўдоцця без тлумачэння разумее. Ім абодвум кружыць галовы вялікае здарэнне. Пані пажадала мець у сваёй гаспадарцы хвалёную работу залатых рук Данілы. Во хто яго ўрэшце зразумее і ацэніць. А гэта ўжо не мужыцкага роду асоба, а з таго гатунку людзей, што ўсё ведаюць. Даніла ззяў, памаладзеў, парухавіў. Тое, да чаго ён рваўся ўсё жыццё, само насустрач ідзе. Во каму ён пакажа свой таемны скарб. Пані, вялікай пані з вялікага двара. Дзеля гэтага варта была безупынная праца дзесяткаў год, пры якой ён рваўся кудысьці, каб адкрыць людзям свой уласны новы свет. Шчырая радасць грэла і Аўдоццю.
Як Даніла падбіраў клён, бярозу, дуб, асіну на цабэркі, вёдры, начоўкі і лыжкі, арэшнік на абручы з сваіх лепшых запасаў. Ці ж можна апавядаць аб тым, як ён пераглядаў, перамацваў рукамі, пробаваў на язык палены, дошкі і звычайныя кавалкі дрэва, як ён іх сушыў, як з імі нянчыўся, каб стварыць з іх новае хараство, каб у іх душу пераліць. Ці ж можна казаць аб тым, як ён бачыў мастацкім вокам старога майстра ў нямых кавалках дрэва гаварлівыя, пявучыя, вабныя сваёй зграбнасцю і грацыяй начоўкі, вядзёркі і лыжкі. Ці ж можна адмаляваць пры гэтым жывую ігру яго твара, выразныя рухі яго цела, як ён усё разважаў і туды, і сюды, і ў добры, і ў кепскі бок, нібы закладваў фундамент вялікаму гораду. Даніла гарэў на сваім уласным агні. Даніла лез усё вышэй і вышэй па невідочнай лесвіцы. Частка 4. І расла яго творчасць, нібы казка, што прыняла раптам формы праўдзівасці. Гэта былі не вёдры, не начоўкі, не лыжкі, а дзіўны сон пекных форм. Гэта былі ажыццёўленыя мары Данілавага сэрца. Гэта было тое, дзеля чаго варта і жыць, і пакутваць. Звычайнае, простае вока бачыла б у гэтых пасудзінах звычайныя і простыя рэчы. Звычайнае вока лічыла б дзяцінствам урачыстае свята Данілавага сэрца. Звычайнае вока часта глядзіць на золата і думае, што гэта камень. Звычайнае вока не захапляецца парывамі вялікай душы, не блішчыць агнём шчырага падзякавання вялікаму майстру. У пані з двара незвычайнае вока. Яна угледзіць дарагі скарб там, дзе ён па праўдзе ёсць. Так, прынамсі, думаў Даніла, а з ім, разумеецца, і яго жонка Аўдоцця, калі яны на малых саначках везлі ў двор пані бялюткія, як малако, як пена марская, гучныя, як шкло, пасудзіны. Яны былі зграбныя, лёгкія, як бы жывыя. Вось-вось у паветра ўзнімацца, вось-вось зайграюць, як скрыпкі. Пад яркім зімовым сонцам яны пераліваліся рознымі колерамі, нібы крыштальныя. Штохвіліну Даніла і Аўдоцця спыняліся і здзьмухвалі снежныя пылінкі з новых пасудзін. Кожную пасудзіну Даніла пробаваў рукамі на звон. Яна выдавала свой асабісты голас. Лёгка было падабраць іх новы, па-свойму цікавы, музычны інструмент, на якім можна было б іграць шчырыя, чулыя песні шчырага і чулага сэрца бондара Данілы. Нашто тут патрэбны струны, ноты, пышныя абставіны багатых салонаў, калі ўсё прыгожае, відаць і ў прастаце і шчырасці. Захацеў чалавек і сам сабе ўладзіў свята-гульню. І сонца на яго тады па-новаму глядзіць, і камень, і дрэва яму песні пяюць. Даніла туліў да грудзей пасудзіну і любаваўся. Якое моцнае вядро, як камень, як жалеза, хоць ты гарматы на ім вазі. Вунь, бач, жонка, як я стану на гэтае вядро нагамі, і ліха яго не возьме. Даніла паставіў на снег вядро і намерыўся наступіць на яго нагою. «Што ты робіш?» — крыкнула спалоханая Аўдоцця. «Я не баюся, стану, бо моцнае», — заартачыўся Даніла. «Не можна»,
— у роспачы застагнала Аўдоця. «А вось паспрабую», — настойваў Даніла. «Ты вар'ят!» — заламала рукі Аўдоця. Зарагатаў Даніла. «Я ж гэта толькі пажартаваў. Ты думала, што сапраўды стану? Эх, баба дурненькая!» І смяяўся ён шчыра, як дзіця. Аўдоця маўчала. Яна не магла прыйсці ў сябе ад перажытага страху. Гэткім чынам яны прывезлі пасудзіны ў двор да пані. Тут радасць Бондара вырасла да таго, ажно дух захоплівала. Сэрца стукала так моцна, што Даніла сам пужацца пачаў. На валаску паміж жыццём і смерцю знаходзіцца тое, за што ты ўвесь свой век гараваў. А вясёлая сям'я вераб'ёў клапацілася каля стайні. Білася, дралася паміж сабою, фанабэрылася, хохлілася і несупынна шчабятала плёткі-байкі. А снег блішчаў, вочы сляпіў. Вясёлы быў свет, апрануты ў пухкі снежны кажух, і весела было Бондару Данілу. «Зараз пачую прысуд пані», — думаў ён. «Яна правільна ацэніць, бо не такая варона дурная, як нашы мужыкі». І пані вырасла ў яго думках вельмі высока. Яна надзене на яго чало вянок славы. Аўдоця чытала ўсё гэта на яго твары і не менш за яго хвалявалася. На дзядзінцы ля паніных пакояў пад самым ганкам санкі спыніліся. Тут наляцела, як саранча, цэлая плойма вераб'ёў. Яны пачалі кружыцца, як заварожаныя, над бялюткімі пасудзінамі. Ці іх вабіў пах свежага дрэва, ці мо былі захоплены пекнатой пасудзіны, хто іх ведае. Толькі яны кружыліся над саначкамі ўсё ніжэй і ніжэй, і нешта гаварылі, шчабяталі паміж сабою на вясёлай зычнай мове птушак. Спачатку Даніла цешыўся з гэтых малых прыхільнікаў яго таленту, любаваўся імі, а потым не паспеў ён і охнуць, як адзін верабей, хітрун і падшывалец апаганіў чыстенькі бялюткі цабэрак. Крыкнуць не маглі ні Даніла, ні Аўдоця. Яны акамянелі. Малы шальмец так нахабна выкпіў чыстыя пачуцці гэтых людзей, што яны сцерлі б яго ў пылок, калі б ён не ўзняўся на самую высокую вежу панскага палаца. Доўга скрабаў Даніла цабэрак вострым сцызорыкам і не прыкмеціў, як падышла да яго эканомка і загадала адвесці пасудзіны на кухню. О, як закалацілася яго сэрца! Частка 5. Ой, як ашпараныя выскачылі з панінай кухні Даніла і Аўдоця. Пані нават не зацікавілася глянуць на пекную работу Данілы. Заплаціла, не таргуючыся, і гэтым справа скончылася. Грошы ён кінуў ля ганку, выйшаўшы на двор. Употайку ад яго іх падняла Аўдоця. Пані, сама гэтага не разумеючы, бязлітасна плюнула чалавеку ў самую душу, зрабіла яму такую рану, якая ніколі не загоіцца. Крыўда была бязмежна балючая, неспадзяваная. Хацелася яму валасы сівыя рваць на галаве і выць. Яго скінулі з гары ў глыбокую яму. Усю дарогу, ідучы назад у вёску, ён сваёй жонцы ні слова не сказаў. Ішлі яны
як з пахавання. Даніла пахаваў найлепшую частку сваёй душы. Памерлі яго мары, якімі ён цешыўся ўсё жыццё. Сонца засумавала разам з ім. Поле снежнае непрытульным зрабілася. Хвоі пад сівымі зімовымі шапкамі шапацелі аб вялікім Данілавым горы. Увесь яркі абшар пакрыла жалоба. Ці зразумеюць людзі Данілу? Не, будуць кепікі строіць з яго, дурнем абзавуць. Як вярнуліся Даніла з жонкай да хаты, дык паваліўся на кучу белых стружак ля свайго варштата. Жонка не пробавала яго ўцяшаць. Тая самая роспач вісела і над ёю. Слёзы, гарачыя і буйныя, капалі з яе вачэй на гліняную падлогу. Пасля гэтага здарэння Даніла стаў маўклівы і пануры. Бондарства ён закінуў, інструменты яго паіржавелі, бо ў хаце ён рэдка калі бываў. Валяўся цэлымі днямі п'яны у карчме пад сталом. Бедная Аўдоця цярпела і голад, і холад, але пераносіла ўсё моўчкі і нікому не жалілася. А як прывезлі суседзі з карчмы нежывога Данілу, дык яна таксама голасу не падняла, толькі ціхутка плакала. А як людзі змайстравалі труну, шурпатую і нязграбную, і як палажылі Данілу ў гэту труну, тады толькі ўспомніла яна залатыя рукі нябожчыка. Якім бы вокам Даніла глянуў на гэтую непрыгожую труну. Яе сэрца прабраў вялікі жаль па дарагім чалавеку, і яе гора пачало вылівацца у прыгожыя словы сумных прычытанняў. Аўдоця павалілася вобземлю і пачала галасіць, даючы волю свайму гору. Ніхто не мог яе супакоіць. Суседкі слухалі, слёзы выціралі і дзівіліся. Адкуль такі гладкі язык у заўсёды маўклівай Аўдотці? Калі б каго колечы з нашых Даніла навучыў, той добрым словам успамінаў бы, як бацьку роднага шанаваў. А то ад пані з двара пахвальбы чакаў. Не туды заехаў. Так гаварылі суседзі. Хутка за сваім старым памерла і Аўдоця. Па ёй ніхто не галасіў, бо была адна адзінокая, без сваякоў і без родных.